Сябры, вітаю вас на топ-пляцоўцы медыапрасторы. Я журналістка Лариса Широко, і сёння у меня ў гасцях два праваабаронцы Леонид Судаленко і Андрей Стрижак. Вітаю вас, сябры. Вітаем. Вельмі зараз актуальная тэма, наконт якой я і хацела, каб вы далі каментар і мне, і гледачам, якія будуць гэта глядзець. Гэта тунеядскі дэкрэт нумар 2. Стартаваў, пачаў імплементавацца, і ў сувязі з гэтым узнікае багата пытанняў. Перадусім, чыноўнікі зараз вылучылі такую сацыяльную катэгорыю, як людзі, якія не заняты ў эканоміцы. І я ведаю, што ў юрыстаў ёсць пытанні ўжо да самого тэрміна. Я скажу наступное, что человек, не заняты в экономице, да, он может только быть при одной умове, калі он не проживае на этой территории. Калі человек, проживая на территории Республики Беларусь, нашей краины, он уже занят в экономике. У незалежности от того, где он працуе, як ён працуе, кім ён працуе, працуе ён наогул ці не працуе, ці ён аказвае паслугі, ці ён вырабляе якіясьці тавары. Человек, любой человек, як вядома, з'яўляецца спажыўцом тавараў і паслуг, да? І спажываючы гэтыя тавары ці паслугі, кожны з нас прымае ўдзел у фінансаванні эканомікі. І вось, ну, купляючы булку хлеба ў краме, я плачу такі ўскосны падатак. Я як спажывец хлеба, я плачу 18% падатка на дабаўленую вартасць. Вось уже такім чынам я ўскосна прымаю удзел у эканоміцы. Таму калі распрацоўшчыкі дэкрэта вынайшлі такі тэрмін, як чалавек, які не прымае удзел у эканоміцы, гэта значыць, што толькі чалавек, які не пражывае на гэтай тэрыторыі. Вось наш адказ гэтаму дэкрэту. Яшчэ я хацеў бы звярнуць увагу, дэкрэт да сённяшняга дня носіць той жа нумар 3, ён не 2 і не 1, а дэкрэтам нумар 1 у гэты дэкрэт нумар 3 былі унесены дадатковыя змены. Такі своеасаблівы апгрейд гэты дэкрэт получыў. Ён па-ранейшаму лічыцца дэкрэт нумар 3. Няма дэкрэта нумар 3, гэта вось прымаўка 17-го года, ці скарагаворка, яна актуальная сёння. Наконт таго, што такое ўвогуле незаняты ў эканоміке грамадзянін, калі працягваць думку майго калегі, то незанятым у эканоміцы чалавек можа быць толькі ў тым выпадку, калі ён мёртвы яшчэ ў Беларусі. Бо чалавек, які жыве ў Беларусі і спажывае які жыве ў Беларусі і спажывае хоць штосьці, то ён уже заняты ў эканоміцы. Іншае пытанне, што вось такой фразай ўлада спрабуе падмяніць слова тунеядзец, бо дармаед, бо яно вельмі не падабаецца ўладзе. Па факту яны ж каго хочуць штурхануць? Тых людзей, якія працуюць за мяжой і не хочуць сплаціць падаткі ў беларускі бюджэт. Падлічыўшы колькі гэтых людзей, падлічыўшы колькі іх прыязджае, вось так па-сераму ўдзельнічае, насамрэч удзельнічае ў беларускай эканоміцы, улада вырашыла іх падаіць. Але знову, як і ў 2017 годзе, яны налічылі аж 500 000, якія незразумела, якім чынам туды трапілі. Хутчэй за ўсё была ўзята мінулая база, мінулагодняя база. Безумоўна, старая база. Так, і як і раней, гэта маці, якая можа гадаваць свайго сына адна, дарослага даволі ўжо сына, які павінны працаваць. Альбо, напрыклад, сітуацыя, калі такая маці жыве ў вёсцы, і такі дзіцёнак троху не будаваўся ў жыццё. Недзе ён рубіць дровы, недзе капае там гарод. І за гэтага вось чалавека, які ў прынцыпе ўсё роўна працуе, толькі неафіцыйна, гэтая ж самая маці, якая атрымлівае пенсію, таксама павінна будзе сплачваць гэтыя павышаныя выдаткі на камунальныя плацяжы. Больш за то, яшчэ не зразумела, якім чынам увогуле гэтыя выдаткі будуць налічвацца. Пакуль толькі ідзе гаворка о тым, што людзі трапілі ў гэтую базу, яны до 21 студзеня могуць неяк даказаць, што яны не дармаеды. Прыйсці і даказаць, што яны не дармаеды. Зразумела, не кожны хоча гэта рабіць, таму што гэта пытанне маральнае, скажем так. Чалавек не павінны даказваць, што ён не дармаед. Правда? Прэзумпцыя невінаватасці, конечно. А чалавека проста аўтаматам туды залічылі. Таму шмат хто кажа, трэба ігнараваць. Проста не хадзіць у гэтай камісіі. Канешне, можна ігнараваць, але тады не здзіўляйцеся, што пасля 21 студзеня вы атрымаеце поўны рахунак за камунальныя паслугі. Гэта рахунак пеня будзе налічвацца? Так. А што трэба быць гатовым? А што рабіць, каб ўсё-такі і
на паклон не ісці з аднаго боку і захаваць годнасць, а з іншага боку не стаць дармаедам. Я думаю, што мы з маім калегам яшчэ раскажам у гэтым эфіры. Ага, добра. Скажыце, калі ласка, все ж таки, вяртаючыся да маго пытання, чым адрозніваецца гэта рэдакцыя? Ужо нема падатку на дармаедаў, так? Не трэба ісці і плаціць там $150, там ці колькі там 30 было... Так, уже не трэба, але якім чынам будуць уже спаганяць грошы з так званых людзей, які не заняты ў эканоміцы? Да, пасля мадыфікацыі вядома, што гэтыя лісты шчасця, якія ў 17-м годзе беларускі ўрад рассылаў усім незанятым, а гэта лічба была недзе каля 480 тысячаў чалавек, да, з якіх мы памятаем 30-50 тысяч добраахвотным парадку сплацілі гэты падатак, потым, дарэчы, дзяржава ім вяртала, і як я ведаю, да сённяшняга не ўсім вернула, да? А вось 420-430 гэта тыя лічбы, гэта тыя людзі, якія сказалі не, мы платіць не будзем, людзі выйшлі з акцыямі пратэстаў на вуліцу і ведаем, што атрымалася. Улада першы раз за апошнія доўгія гады улада вымушана была адступіць. І мы бачым, куды яна сёння адступіла гэтым жа дэкрэтам нумар 3. Сёння прапаноўваецца, пачынаючы з 1 студзеня бягучага года плаціць па падвойных, а можа і ў 5 разоў больш тарыфаў за падагрэў гарачай вады, падкрэслю, толькі за падагрэў гарачай вады. І вось та жыроўка, якую мы атрымаем усе ў лютым, яна і пакажа, наколькі гэтыя тарыфы будуць вышэй тых, якія плацяць звычайны чалавек, які па версіі ўлады заняты в эканоміцы. Да? Гэта па-першае. А па-другое, ўлада расцянула, у адрозненні ад старой рэдакцыі дэкрэта, расцянула вось гэта, я не пабоюсь гэтага слова, вычварэнства, да? Па часе. Яна сказала, са студзеня гарачая вада, а з кастрычніка газ і ацеплення. То бок улада кінула, вы маеце рацыю, і мы, праабаронцы, таксама лічым, што ўлада вырашыла паглядзець, а як сябе павядзе народ, калі яму прапанаваць вось спачатку крышку па галаве дубінай ударыць, а потым, калі беларус скажа, трохі так непрыемна, але жыць можна, а потым гэта беларусам можна яшчэ ударыць сильней, да? Вось, і глядзець на яго рэакцыю. Вось па гэтаму я казаў крышку раней, сёння яшчэ кажу, што напэўна, атрымаўшы вось гэтыя жыроўкі ў лютым, напэўна, народ не пойдзе на вуліцы, таму што ніхто сёння не разберэцца, што такое вось гэтыя павышаныя тарыфы. Таму што, па-першае, і так камуналка паднялася у цане, да? Як вядома, кожны год па 5, так званых $5, памятаеце, да? Не вышэй, чым $5 камуналка павышаецца, да? Вось. Я прапановую, што вось кожны, хто атрымае так званую павышаную ад дзяржавы вось гэтую жыроўку, сесть, узяць калькулятар і палічыць, колькі я заплаціў у снежні таго года, і колькі я вось плачу за студзень гэтага году. І калі гэта разніца, якая гэта будзе розніца, да? Гэта будзе 1 рубль ці гэта будзе 10 рублёў. Вось у чым справа. І тады мы будзем бачыць, наколькі дзяржава павысіла вось гэтыя камунальныя паслугі для тых лиц, для тых асоб, якія патрапілі у так званы спіс незанятых в эканоміцы. Тут ёсць яшчэ адзін такі аргумент. Сёння ўлада дасылае прапановы прыйсці, і то, што мой калега Андрей казаў, даказаць, што ты заняты в эканоміцы, дала шанс кожнаму прынесці самастойна дакументы. Але мы раім нікуды не хадзіць, не патрэба камусьці даказваць гэтым дармаедскім камісіям, што я заняты в эканоміцы. Напрыклад, ці я не заняты таму што, ці я не заняты таму, што ў мяне выкрэсліце мяне, я туды выпадкова трапіў гэты спісы, таму што ў мяне дзіцё, напрыклад, ёсць. А навошта гэта рабіць? Навошта даказваць гэта? Навошта гэта даказваць? Трэба цянуць гэтую камісію ў суд, трэба цянуць. Як мы вось і зрабілі ў Брагіне з гэтым першым, я так лічу, на Гомельшчыне першым ужо не занятым в эканоміцы, хацеў сказаць, дармаедам, да? А гэта для мяне абсалютна адно і тое же. Слушна сказаў Андрей, што ўлада вось гэта слово дармаед заменіла на слово не занятае в эканоміцы. Мы вышэй сказалі, чаму і гэта слово
у дадзеным выпадку не павінна прымацца да ну, не павінна ўжывацца наогул. Дык вось, той, хто з'яўляецца уласнікам кватэры, напрыклад, да, ён павінен плаціць по павышанаму тарыфу типа у 5 ці ў 3 разы. А той, хто не з'яўляецца ўласнікам, як дзяржава будзе вычленяць ці расшыфроўваць вось гэта? Давайте вось скажам, жыве маці, бацька і той непрацуючы сын, маці і бацька пенсіянеры. І, канешне, калі дзяржава одну трэцюю гэтай часткі, гэтай сям'і, таму з-за сына непрацуючага, напрыклад, па версіі ўлады не занятага в эканоміцы, калі ўлада прадасць 1/3 па-за павышаных тарыфаў, а 2/3 на пенсіянераў пакіне, да, то, конечно, тады мы будем казаць, што гэты новы дэкрэт, новая рэдакцыя дэкрэта закранае большую масу людзей, таму што яна закранаць будзе так ці інакш практычна ўсё насельніцтва, таму што не працуючыя ці не заняты в эканоміцы ёсць у кожнай сям'і. І па розных прычынах людзі сёння з'яўляюцца часова непрацуючымі не толькі таму, што яны не хочуць працаваць. Калі казаць пра тое, пра што казаў Леанід наконт 3 чалавек, які жывуць у кватэры, адзін з якіх, напрыклад, прызнаны ўладай незанятым в эканоміцы, то тут таксама трэба разумець, што раней можна было так сказаць, вось 3 чалавекі, гэта 100%, значыцца 30% гэта тое, што спажыў адзін з людзей. Так можна было казаць, пакуль не было лічыльнікаў, напрыклад, у хаце. Можна было дыферэнцаваць такім чынам. Цяпер жа атрымліваецца, што дзе даказальніцтвы, што гэты чалавек выдаткаваў менавіта 30% гэтай гарачай вады. Атрымліваецца, што чалавеку просто гэта закідаецца бездоказна. І гэта таксама падстава для таго, каб ісці ў суд і патрабаваць даказальніцтва, што менавіта я скарыстаў гэтую ваду. Тады давайце дзеліць гэты рахунак на 2 часткі, дармаецкі, недармаецкі ці як. І атрымліваецца, што гэты дэкрэт, які ў 17 годзе спараджае вельмі шмат пытанняў і да ўлады, і да працэдуры ягонага прымянення. І як кажа мой калега, Леанід наконт таго, што трэба ісці не ў дармаецкія камісіі, а ісці ў суды. Канешне, ёсць пэўныя сітуацыі, калі людзі жывуць за мяжой, і ім хочацца па-хуткаму вырашыць пытанне, каб не было пытанняў да бацькоў, каб ніхто не налічваў гэтую дадатковую плату, хаця чалавек фізічна адсутнічае ў Беларусі. Яны праходзяць працэдуру ачышчэння ад гэтага дармаецтва, скажам так. Але калі чалавек жыве ў Беларусі і мае такую магчымасць, і мае жаданне ўдзельнічаць якім-небудзь чынам актыўна ў грамадскім жыцці краіны, вырашаць пытанні, якія стаяць перед усім нашым грамадствам, то мы раім звяртацца да праваабаронцаў, звяртацца да праваабарончага цэнтра «Вясна», звяртацца да незалежнага прафсаюза РЭП па юрыдычную падтрымку і разам пойдзем у суды, каб даказваць, што нельга дзеліць людзей на касты, нельга людзей дзеліць на першы і другі гатунак. Нема дармаедаў і недармаедаў. Ёсць грамадзяне Беларусі, якія павінны быць у роўных умовах. Вы гатовы аказваць дапамогу юрыдычную людзям, якія будут абскарджваць гэтае рашэнне ў судзе? Што вы будзеце пісаць, як вы будзеце абгрунтоўваць незаконнасць гэтых патрабаванняў? По-рознаму можна абгрунтоўваць, у тым ліку казаць пра прэзумпцыю сваёй невінаватасці, пра тое, што ўсе людзі роўныя незалежнасці ад сваёй занятасці перад законам, і закон павінен быць роўным для ўсіх катэгорый грамадзян, пра тое, што праца ў нас з'яўляецца правам грамадзян паводле Канстытуцыі, а не абавязкам. Але самы галоўны аргумент, як мне падаецца, трэба казаць аб тым, што хоць я часова і не заняты в эканоміцы, нават калі я не працую, але я прымаю удзел у фінансаванні дзяржаўных выдаткаў праз аплату ускосных падаткаў. Я з'яўляюся, напрыклад, маю у сваёй уласнасці аўтамабіль. Я за той год заплаціў 8 базавых адзінак дарожнага збору. Напрыклад, у мяне ёсць квітанцыя, якая пацвярджае гэта. А чаму, напрыклад, той чалавек, які зарэгістраваўся ремесленнікам, аплаціў 1 базовую, ён лічыцца занятым в эканоміцы. А я аплаціў 8 дорожнага толькі збору. Я не кажу пра бензін, пра тое, што я абслугую аўтамабілі і іншае. І спажываю тавары паслугі. Напрыклад, я пакупаю табак сабе, алкаголь, дзе вялікі кусок акцызнага падатку сядзіць. Да? Я кажу проста пра тое. Простыя рэчы. Ремесленніку дастаткова па версіі ўлады заплаціць 1 базовую і на год быць лічыцца занятым в эканоміцы, а чалавек, які плаціць у разы больш і гатовы пацвердзіць гэта ў судзе, ён лічыцца незанятым в эканоміцы. Дзе тады логіка?
І з гэтым пытаннямі мы і пойдем у суд. При тым, што тут трэба ўлічыць таксама тое, што мы не кажам, што рамеснік ён мае нейкія большыя прывілегіі ў данай сітуацыі. Ён такі ж самы закладнік, як і чалавек, якому прызначылі вось гэты падатак на недармаедства. Безумоўна, трэба паважаць працу рамеснікаў і той, што яны робяць гэта добра, але тут менавіта дыскрымінацыйнасць падыходу, чаму адзін чалавек з'яўляецца чалавекам, які ўдзельнічае ў эканоміке, а другі не. І гэта абсалютна дыспрапарцыйны, дыскрымінацыйны падыход, які трэба адразу адмятаць, бо ўлада знову нас пачынае дзяліць, кажучы, што рамеснік ён добры, а не рамеснік недобры. І тое, што я чытаю, напрыклад, у тых самых каментарах в сацыяльных сетках, часта так вось здараецца, што людзі думаюць, што, напрыклад, праваабаронцы пруць супраць таго, каб нехта займаўся рамесніцтвам. Не, зусім не, наадварот. Мы за тое, каб усе маглі мець магчымасці роўныя перад законам. І тое, што робіць зараз дэкрэт нумар 3, гэта безумоўнае парушэнне правоў чалавека. Кажам прама, што ўлада апраставалосілася, калі зрабіла відавочна непапулярны, проста абсалютна бязглузды крок, выдала гэты дэкрэт нумар 3, які не працаваў, які прынёс толькі выдаткі насамрэч у бюджэт і ніякага прыбытку, і які справакаваў моцны сацыяльнае напружанне ў грамадстве, сацыяльны выбух нават, якога мы не бачылі ўжо 10 гадоў апошніх, там ці не 20. Просто, патлумачце мне, навошта наступаць на адны і тыя ж граблі? Бо няма ніякай гарантыі, што зноў людзі не пойдуць на вуліцы, не пачнуць пратэставаць. Вот якія вы маеце тлумачэнні? Тлумачэнне я бачу толькі адно. Уладзе нечага прапанаваць сваім грамадзянам. У краіну не ідуць інвестыцыі, у краіне не ствараюцца новыя працоўныя месцы. Навошта зліць сваіх грамадзянаў? Працуюць яны ў Украіне, ў Расіі, у Польшчы. Хай сабе працуюць. Яны ж не ідуць на плошчу, не бяруць заглотку гэту ўладу. Дык вось улада якраз такім шляхам яна адцягвае ўвагу людзей. Замест таго, каб ствараць тыя ж працоўныя месцы, забяспечваць Украіну інвестыцыі, ствараць, развивать малое среднее предпринимательство, развивать средний бизнес. Улада вось такими вот шагами робіць выгляд, што она працуе, што она наводит порядок у грамадстве. Але як бачым, што гэта больш наносіць шкоды, у тым ліку іміджавай шкоды гэтай уладзе. Але, напэўна, верху там не разумеюць гэтага. І я ўпэўнены, што в тым выглядзе, у якім улада перапрацавала гэты дэкрэт нумар 3, ён абсалютна не прыстасаваны да жыцця. Што ўлада можа, напрыклад, у Львове, у Брагіне, Тихоніках прапанаваць чалавеку, які не заняты в эканоміцы. Калі вакансія там у тым жа Брагіне на 300 рублёў, то яна адна. Што можа дармаедская камісія прапанаваць, акрамя таго, як накіраваць напрыклад, чалавека, які злоўжывае алкаголем у ЛТП. Гэта яшчэ адна з такіх небяспек, які несе гэты дэкрэт, таму што гэтыя камісіі атрымалі паводле дэкрэту прэзідэнта права караць пазбаўленнем волі. А гэта вельмі сур'ёзна. Мы, праваабаронцы, кажам, што пазбаўляць волі магчыма толькі праз суд. А тут без судовай санкцыі дармаедскія камісіі атрымалі такую магчымасць вырашаць лёс людзей. Гэта другая частка, так скажам, гэтага дэкрэту, з якой патрэбна змагацца. І мы будзем гэта рабіць, будзем дапамагаць тым людзям, якія апынуліся ў складанай сітуацыі, Таму што мы ведаем, што злоўжыванне алкаголем гэта хвароба, і гэтых людзей трэба лечыць, а не пазбаўляць іх волі шляхам прыцягвання дзесьці да прымусовых прац у так званых лечебна-працоўных лагерах. Улада проста згубіла той крэдыт даверу, які быў да яе з боку людзей. Калі параўнаць, напрыклад, тое, што было 10 год таму, так званыя тлустыя гады беларускай незалежнасці, калі можна было сфармаваць і падушку бяспекі, і рэфармаваць эканоміку, і зрабіць так, каб правы чалавека былі не простым гукам для людзей і для дзяржавы. Гэта ўсё проста адцягвалася, вся гэтая сітуацыя. Беларусь існавала ў такім стане чаркі, шкваркі і намаркі і таннай камунальных паслугаў. Першая адвалілася у нас інамарка, калі былі ўведзеныя роўныя стаўкі з Расіяй. Потым пачала скукожвацца чарка і шкварка, бо ўсё менш людзей могуць сабе дазволіць нармальнае харчаванне з-за таго, што кошты растуць, а заробкі не. І зараз мы падыходзім да таго, што і камунальныя плацяжы таксама для нас будуць не такія даступныя. Калі паглядзець на агульную карціну, то мы можам пабачыць і пачуць, што нам кажа зараз кіраўніцтва краіны пра тое, што
У нас 100% сплата камунальных паслугаў не толькі для так званых дармаедаў прадугледжаная. Паціху гэтыя стандарты будуць выводзіцца для ўсіх жыхароў краіны. І атрымліваецца, што Беларусь губляе апошнюю сваю прыцягальнасць, скажем так, для простага чалавека гэта танная камуналка. І атрымліваецца, што мы, якія ішлі нейкім сваім асаблівым шляхам, які не прадугледжваў ані правоў чалавека, ані роўнасці людзей у гэтай дзяржаве, атрымалі тое, што атрымалі. Гэта абсалютна поўная заняпад эканомікі, сітуацыю, калі правы чалавека засталіся пустым гукам для дзяржавы, якая парушае іх раз по раз, і вялікія пытанні, што рабіць далей. Яны не ведаюць, што рабіць далей. І таму робяць абы што. От як вы лічыце, наколькі гэта эканамічна мэтазгодна? Ведь столькі грошай ўжо укладзена ў тое, як каб все это падрыхтаваць. Наколькі гэта ачынка выдзелкі будзе стоіць? Ну, то есть второй редакции мы бачили, что держава понесла страты, потому что она рассылала гэтые листы счастья заказными письмами, и это потребовало пэўных выдатков. Сегодня мы бачим, что наставники, першая ластаўка ў Гомлі показала, что наставники бесплатно эту працу робят, выступают у якости таких поштальонов, да? То бок держава оптимизовала выдатки. Это коли так жартом, а коли серьезно, я так лічу, что тут мэтаю вось гэтых усіх дзеянняў не стаіць атрымання якогасьці прыбытку на гэтым. Просто ўлада хоча паказаць сваю моцную руку, жалезную руку, мы не адступілі, і ўлада хоча паказаць, што она кантралюе грамадства. У адваротным выпадку, калі б ўлада, напрыклад, узяла да адмяніла б гэты дэкрэт, но ў адваротным выпадку грамадства адчула, ага, у нас атрымалася, і мы наступны разам зможам жа повторить, як кажуть, мы можем повторить, да? А тут влада показывает, не, вы не повторите, коли так жартом, а коли серьезно, я так лічу, что тут метою ось гэтых усіх дзеянняў не стаіць атрымання якогасці прыбытку на гэтым. Просто влада хоча показать свою моцную руку, жалезную руку, мы не отступили, и влада хоча показать, что она контролюе грамадства. У адваротным выпадку, калі б улада, напрыклад, узяла да адмяніла б гэты дэкрэт, но ў адваротным выпадку грамадства адчула, ага, у нас атрымалася, і мы наступны разам зможам жа повторить, як кажуць, мы можем повторить, да? А тут улада показывает, не, вы не повторите, потому что мы не отмовились от своего намеру, мы его просто наблизили, по версии улады, наблизили до людей. Мы, побачите, что у преамбуле гэтага дэкрэту написано, у мэтах чаго? У мэтах аказання, садзеяння, занятасці насельніцтва. Дык хіба таким бізуном можна притягнуть увагу до занятости. Треба ж не бізуном, а перником притягивать, да? Притягивать человека, стимулювати до праці. Да? А знову ж створити працівні місця. Ну дайте сьогодні зарплату, хоча б ту, про яку ви декларуєте, 500 баксів, 1000, да? 1000 на білоруські гроші дайте. І черга буде стояти у тим же Гомелі за таку зарплату. Ну нема такої зарплати. Да, магчыма, яна ёсць у чиновників, у тих, які сидять на бюджетных сродках, ёсць такая зарплата 1000, да? Але я ведаю, што і ў гандлі, і на прыватных прадпрыемствах людзі, якія працуюць, яны сёння 500-600 рублёў. Ну гэта сярэдняя сёння зарплата $300, ну не 500, дайте 500 хотя б. І людзі не будуць ехаць за мяжу, людзі не поедуць у Польшу. Сёння вельмі вялікая частка беларусаў ўсё больш і больш карыстаецца магчымасцю працаваць у ўсходняй Европе. Это не только Польша, это и Литва, и Чехия, и іншыя краіны былога постсоветскага такого накірунку. Тут ёсць такая праблема яшчэ, у чым яна палягае. Трэба памятаць о тым, што нашы чыноўнікі карыстаюцца тымі лічбамі, якія яны маюць, якія яны могуць скласці і атрымаць адкульксьці. У Беларусі няма незалежнай сацыялогіі, як і шмат чаго незалежнага яшчэ няма, і таму як насамрэч выглядае сітуацыя з рынкам працы, яны могуць разлічваць толькі на такія фантастычныя лічбы, як 1% беспрацоўных, напрыклад, у Беларусі афіцыйна зарэгістраваны. Зразумела, што беспрацоўных значна больш. Яны пачынаюць прыкідваць, колькі ў іх недахоп працоўных рук, бо ёсць гэтая статыстыка, колькі беларуская эканоміка патрабуе працоўных, і ёсць статыстыка, колькі людзей з'язджае. І яны вось такімі нібыта
спробамі дапамагчы чалавеку, яны толькі ўскладняюць ему жыццё. Ну, якая сувязь паміж тым, што ты павінны больш грошай выдаткаваць, тым, што ты больш заробіш? Няма ніякай. Гэта менавіта бізун, пра які кажа Леанід. І калі казаць пра тое, чаму так атрымалася, то гэта зноў і зноў мы вяртаемся да таго пытання, што ў несвабоднай дзяржаве, ў несвабодным грамадстве, дзе не паважаюцца правы чалавека, немагчыма выбудаваць празрыстыя механізмы, якія дазвалялі бы хутка пераразмяркоўваць працоўную сілу ў тым ліку. Бо ў свабодным грамадстве гэта ўсё на ўзроўні роўнай канкурэнцыі на рынку працы. А тут ствараюцца такія штучныя нейкія падмацоўкі, падмуркі, падвойныя дны, якія скрываюць рэальную сітуацыю. І трэба памятаць, што тут не пра грошы ўвогуле ідзе ў гэтым дэкрэце. Аўтар дэкрэта Александр Лукашенко сам сказаў, што дэкрэт мае ідэалагічны характар, а не эканамічны. Таму яны гатовыя несці гэтыя выдаткі, і яны не думаюць пра прыбытак, яны думаюць пра тое, як кантраляваць тую частку грамадства, якая для іх недасяжная. Людзі, якія выязджаюць на працу за мяжу, яны мала залежаць ад дзяржавы. Улада хоча, каб яны больш залежалі. Таму що, магчыма, мы яшчэ пабачым і праязны чалавека, які не заняты в эканоміцы, напрыклад, ці чалавек будзе звяртацца ў паліклініку, харчовыя картачкі часова не занятага в эканоміцы і іншыя такія вось рудыменты часоў Савецкага Саюзу. Леонід, да вас ужо ж пачалі звяртацца яшчэ напрыканцы 18-го года людзі па дапамогу, па кансультацыю, і вы мне распавядалі нават у гэтай студыі пра адзін вельмі цікавы кейс. Чалавека, які з'яўляецца ўласнікам трохпакаёўкі ў Гомелі, які не заняты па версіі беларускай улады в эканоміцы, але які працуе на замежныя фірмы, ён інжынер-праграміст, ён атрымлівае ў сярэднім, як ён мне прызнаўся, шчыра каля $3000 у месяц, яму хапае на жыццё, і ён кажа, што я вырашыў пакуль з дзяржавай устрымацца ад адносінаў, з афіцыйных адносінаў з наймальнікамі. Яго ўсё ў жыцці задавальняе, але напрыканцы таго году ён атрымаў ліст з запрашэннем прыйсці ў Дармаедскую камісію, дарэчы, цэнтральнага раёну Гомеля, дзе б яму там прапановвалі, ён казаў, што на маё пытанне, а што вы мне прапануеце, яны сказалі, што бяжыце хутчэй, тут дворнікам у цэнтральным ЖЭСе, там ёсць ставка дворніка на $300. Завайце, $3000 і $300. Да? Вось усё, што можа яму прапанаваць гэтая камісія. Мы вырашылі так, што дачакаемся первай жыроўкі, сядам з калькулятарам, аблічымся, ён як чалавек такі, ён усё вельмі добра лічыць, аблічымся і паглядзім, што рабіць далей з гэтым нешчасцем, а можа і шчасцем. Таму што чым больш вось такой безглуздзіцы, тым хутчэй гэта ўсё лясне, зыдзе, і мы прачнемся ў краіне, у якім будзе свеціць сонейка, будуць спяваць птушкі, але гэта будзе ўсё адбывацца роўна для ўсіх людзей, і занятых в эканоміцы, і не занятых у тым ліку в эканоміцы. Усім ўсё должно сонца свеціць аднолькава, а не то, што не занятаму в эканоміцы мы вось сонца папросім, каб яно посвяціла крыху менш, а занятым эканоміцы крыху больш. Леонід, і апошняе пытанне. Леонід, Андрей, просто не ведаю, наколькі ты быў звязаны з гэтай справай. Вот вы памянулі, што ўжо прэцэдэнт быў створаны у Брагіне, так? Вы мы пакуль звярнуліся ў аблвыканкам, таму што чалавек рэальна з'яўляецца уласнікам трохпакаёўкі, і ён рэальна часова не працуе, ўжо недзе больш чым паўгода. Яго запрасілі да 21 студзеня, ён павінен прыйсці ў гэту Брагіне Дармаедскую камісію, гэта сябра нашага прафсоюза Владзімір Церамецкі, і даказаць, ці працуе, ці не працуе. Да, у гэтага чалавека маецца падстава, каб ён не знаходзіўся ў гэтых спісках, гэта зноў жа да базы гэтых спіскаў. Пасля маці ён у вёсцы унаследаваў і дом, і 40 сотак зямлі, а калі зямля ў сельскай мясцовасці, то адназначна дэкрэт забараняе туды ўносіць. Але яго туды ўнеслі, і ён не будзе казаць пра землю. Ён сёння сказаў, што вось у мяне ёсць аўтамабіль, я зноў жа заплаціў, квітанцыя ў мяне на руках, я заплаціў 8 базовых адзінак падатку ў год. Я заплаціў. Скажыце, я прыняў такім чынам удзел в эканоміцы или не? Чакаем адказу. Як толькі прыйдзе адказ, таму што адразу ў суд нельга пайсці, трэба выкарыстаць такі дасудовы парадак выкарыстання гэтага узнікшай спрэчкі, да? То бок камісія цябе запрасіла, але ж яшчэ яна цябе нічым не абклала. Мы пайшлі вышэйстаячай дзяржаве. А што такое камісія
Дармаецкая комиссия. Это чиновники місцевої влади, а їх вищейші державні органи які? Облвиконкам. Послухаємо, що скаже облвиконкам. А потім підемо у суд з запрошенням усіх боків зацікавлених. Ну, и будем вырашать, з'является ли унесок у выгляде 8 базовых угод пошлины за дороги, з'является ли уделом у экономицы. Ці не з'является. Запросим специалистов, может, экспертов запросим экономики. Как человек, досвідчений в экономике, сказал, ось коли я поклав у огульную кишеню, поклав свой унесок, я принял удел у экономиці, ці ні. Ці мені що ж треба ще пойти і отримати посвідчення пробачці ремесленника. І ще одну покласти, базовую тут. Ну і калі дадаць да таго, што кажа Леонид, вельмі добра ілюструе агульную сітуацыю нашага дзяржаўнага кіравання гісторыя з гэтай базай. Яна зроблена настолькі неякасна, хаця яны мелі на гэта цэлы год, што яны не ведаюць вось такіх вось рэчай пра людзей, якія даволі лёгка можна атрымаць з іх уласных дзяржаўных крыніцаў. Гэта не той, што чалавек там павінны расказаць, што ён за мяжой недзе знаходзіцца. А ён атрымаў гэта ўсё па парадку нашага закона ўнутранага. І, канешне, ёсць шанец на тое, што ўлада можа зрабіць тое ж самае, што ў мінулым годзе, проста вызваліць гэтага чалавека ад туніяцтва і такім чынам выйсці з пытання. Але вы паглядзіце, улада, якая хоча і дэкларуе, што гэтым дэкрэтам яна будзе нешта кантраляваць, не можа пракантраляваць свае ўласныя органы, якія павінны дэкрэт забяспечваць. Гэта што ўвогуле? Якое стаўленне павінна быць у людзей да гэтага дэкрэта? Гэта абсурд. І з гэтым абсурдам трэба змагацца. Чаму менавіта праз суд? Каб кожны раз нагадваць уладзе, што мы маем права на судовае разбіральніцтва, што мы маем права на тое, каб звацца людзьмі без дзялення на касты. У 2017 годзе пры старой рэдакцыі гэтага дэкрэту менавіта наш незалежны прафсаюз работнікаў радыэлектроннай прамысловасці на Гомельшчыне, Гомельскім рэгіёне правёў першы і апошні так званы Дармаецкі суд. Памятаеце, Александр Семёнов супраць падатковай інспекцыі. У новым 2019 годзе зноў жа наш прафсаюз будзе першым, хто ініцыяваў, і ён гэты суд пройдзе ў Брагіне. Гэта будзе ўжо не Дармаецкі суд, а суд незанятага в эканоміцы супраць камісіі, супраць Дармаецкай камісіі. Сачыце за навінамі, гэта ўжо будзе хутка на нашых вачах. Да, гэта была реклама нашага незалежнага прафсаюзу. Сябры, вельмі дзякую за тое, што вы прыйшлі, дзякую за ваш вельмі грунтоўны каментар, усебаковы каментар. Я думаю, што ён будзе карысны людзям, якіх закранае гэты дэкрэт, якіх не закранае гэты дэкрэт, якія проста цікавяцца тым, што адбываецца ў краіне, якія перажываюць за тое, што адбываецца ў краіне. І дзякую вам вялікі, всего вам найлепшага. Пасля 15 лютага, пасля таго, як мы падвядзем з калькулятарам жыроўкі, падлічымся, я прапаную правесці другую сесію нашай размовы наконт незанятых в эканоміцы у гэтай студыі. Сустрэнемся пасля 15 лютага. Да сустрэчы. Да сустрэчы.